Усё часцей тут у будынку Юстус Ліпсіус у Брюсселі, дзе сёння адбываецца міністэрская сустрэча на найвышэйшым узроўні, можна пачуць вайсковую лексіку. Як адэкватна ды скаардынавана адказаць на тэрарыстычную пагрозу, эскалацыя якой стаў нядаўні напад на парыжскую рэдакцыю Шарлі Эбдо, і што рабіць з Расіяй, асабліва пасля апошніх падзеяў на ўсходзе ўкраіны. У дакуменце, які падрыхтавала вярхоўная прадстаўніца еўразвязу ў замежных справах і палітыцы бяспекі Федэрыка Магерыні, прапаноўваецца паступова аднавіць узаемадзеянне з Крамлём, што датычыць барацьбы з ісламскаю дзяржавою, а таксама падзяліць санкцыі на крымскія і звязаныя з дэстабілізацыяй на ўсходзе ўкраіны. Але сёння канкрэтнай пастановы, як адзначыла еўрапейская функцыянерка, адносна санкцыяў чакаць не варта. At any decision on sanctions, we agree that several times among ministers and with Tusk and with Juncker will only be based on improvements on the ground, on the implementation of the Minsk agreement. And in these days, obviously, the coming back of violence in the east of Ukraine is definitely not good news. What we will discuss today is the ways in which the European Union tools, the instruments we have, apart from sanctions, can be used in a more coordinated way, in a more effective way. Яшчэ ж адна інтрыга сённяшняй сустрэчы, ці прыслухаюцца міністры да нядаўняга звароту Кіева, ды ці прызнаюць ЛНР і ДНР тэрарыстычнымі арганізацыямі. Аднак разам з тым адсутнасць добрых навінаў з Донбасу не перашкаджае кіраўніцтва еўразвязу абмяркоўваць і магчымы перамоўны працэс з Крамлём. Aujourd'hui, on va donner un signal à la Russie qu'on n'est pas là pour déstabiliser la Russie, ni politiquement, ni économiquement. Qu'on veut quand même aussi peut-être discuter sur une coopération avec l'Union euro-asiatique. On veut aussi, à mon avis, montrer que le meilleur des cas serait de ne pas devoir reconduire les sanctions. Bon, mais ça dépend de l'esprit et aussi de l'état des choses sur Minsk, sur l'accord de Minsk. Voilà. І ўсё ж пытаннем number one сёння ў Брюсселі ўся ж застаецца пытанне барацьбы з міжнародным тэрарызмам і найперш перадухілення сусветнай радыкалізацыі. Як падкрэсліў напярэдадні сённяшняга брусельскага саміту дырэктар еўрапейскай паліцыі, гэтаю праблемаю мусіць займацца не толькі ягонае ведамства, ды ягоныя калегі. And what we have learned is it's much more to be done than only by the police. So a lot of other institutions and also the society have to contribute to counteract against the terrorism. And we should not forget, if you look at terrorism, we have 4 steps to do: to prevent, to protect, to pursue and to respond. Тым не менш, сёння адэкватнага адказу з Брюсселю на тэрарыстычныя атакі і пагрозы не будзе. Міністры замежных справаў не збіраюцца прымаць на гэты конт аніякіх канкрэтных пастановаў. Пытанне супрацьдзеяння тэрарызму будуць абмяркоўваць падчас адмысловага саміту еўразвязу, які адбудзецца пазней. Але ўжо сёння еўрапейская сталіца часам нагадвае горад у ваенным становішчы. Нядаўна тут выявілі джыхадысцкую групу, і, як піша мясцовая прэса, сілавікі перадухілілі Парыж-2, а ў цэнтры гораду часам можна ўбачыць вайсковыя патрулі. Алягех ком алягех. На вайне як на вайне. Цяпер сэнс гэтага вядомага выказвання тут усведамляюць вельмі добра. Алексеевич Белсат, Брюссель. So
Sauber,